Вітаю усіх! Розпочинаємо новий цикл «Непросто гісторії». Сьогодні поговоримо про білоруську совєтську номенклатуру і про познесавєцкі період увогуле. Вельмі важны період у білоруській історії, який шмат у чым визначить тое, што адбываецца зараз, і які, на жаль, не вельмі добра асветлены у беларускай навуцы, мемуарыстыкі. І маім суразмоўцам сёння будзе Дзяніс Марцинович, аўтар бліскучай кнігі пра Слюнькова, аднаго з лідараў савецкай Беларусі ў 80-е гады. Вітаю, Дзяніс. Добрый дзень, Андрей. Большую частку пасляваеннага перыяду савецкага Беларусю кіравалі людзі так званага вялікага пакалення, такія асобы, як Кірыл Мазураў, Пётр Машэраў, Ціхан Кісялёў. То есть такая вялікая тройка, якія фактычна дамінавалі у беларускай савецкай палітыкі з сярэдзіны 50-х і да сярэдзіны 80-х. Груба кажучы, до 83-го года, калі быць дакладным. І яны былі папулярныя, дастаткова папулярныя ўнутры краіны, а яны былі ўплывовымі і на саюзным узроўні. То есть бачна, што фактычна з нулявога ўплыву Беларусь, на сярэдзіне 50-х фактычна ніякай прадстаўніцтва сур'ёзнага у Маскве не было. Вось гэтыя людзі, і, конечно, тыя людзі, якія з імі працавалі, то есть тая група, якую яшчэ прынята называць партызаны, партызанская палітычная група, яны змаглі стаць, прынамсі, вельмі важным суб'ектам, вельмі важным таким гульцом на агульнасаюзным узроўні. Ёсць успаміны і іншых саюзных рэспубліках пра тое, што шмат у чым яны былі прыкладам. У тым, якім чынам трэба лабіраваць інтарэсы свае ў Маскве, якім чынам трэба выбудоўваць вось гэтыя прамысловыя стасункі з цэнтрам, і многія іншыя пытанні. Дык вось у 83-м годзе гэта ўсё разбураецца. І разбураецца вельмі хутка. І тут Слюньков – гэта фактычна першая асоба, якая прыйшла да ўлады ў савецкай Беларусі, але пры гэтым і першая асоба, пры якой пачаўся гэты вельмі хуткі распад. Ці можна гэта звязаць з асобай Слюнькова? Ці былі ў яго ўвогуле хоць гіпатэтычна нейкія шансы працягнуць гэту моцную палітычную лінію для беларускай номенклатуры? Я скажу, што Слюнькоў быў зусім іншым у параўнанні з Мазуравым, Машэравым, Кісялёвым. Яго адразу скажу, што шансу у яго не было, і думак у яго такіх не было, і задачы яму ставілі зусім іншыя. Таму што, перш за ўсё, Слюнькоў прадстаўнік зусім іншага пакалення. Слюнькоў нарадзіўся ў 29-м годзе. Ён падчас вайны, калі тыя людзі яны або ваявалі, або партызанілі, або, як у выпадку Ціхана Кісялёва, знаходзіліся ў эвакуацыі, што, дарэчы, як мяркуецца, магло крыху перашкодзіць Ціхану Кісялёву у тым, што ён не адразу стаў першым сакратаром, таму што ён Машэру быў герою, Кісялёў знаходзіўся ў эвакуацыі, працаваў настаўнікам. Дык вось Слюнькоў, ён вайну сустрэў падлеткам, дзіцём, падлеткам, і таксама, то бок гэта ўжо проста зусім іншае пакаленне. Калі б пасля Кісялёва прызначылі каго іншага, то маглі б, напрыклад, назначыць Аксёнава. І у мемуарах, у дзённіках былі такія... Можа, бачка, хто такі Аксёнаў? Так, Александр Аксёнаў, які, мне здаецца, займаў ці не ўсе пасады ў БССР. Ён быў і сакратарам абкама, і міністрам унутраных спраў, і старшынёй Савета міністраў, і другім сакратаром партыі. Усе фактычна, акрамя першага. І ён быў прадстаўніком таго пакалення. І калі б яго паставілі, магчыма, гэта лінія працягнулася б. Якая яна была б, мы не ведаем, гэта ўжо футуравогія. Прызначылі Слюнькова, які быў іншым, ён быў іншым як па ўзросце, ён быў іншым таксама па сваёй біяграфіі. Бо тыя людзі, пра якіх мы казалі, яны прыйшлі вось гэтую знакамітую камсамольска-партыйную школу, доўга рухаліся наверх па пасадах, праходзілі фактычна ўсе гэтыя прыступкі. А Слюнькоў, ён амаль не працаваў у партыйных структурах. Ён класічны гаспадарнік,
які зрабіў сваю кар'еру на мінскім трактарным заводзе, які пачынаў ад простага рабочага і стаў дырэктарам, гендырэктарам мінскага трактарнага завода. І фактычна ўвесь яго партыйны досвед гэта 2 гады працы першым сакратаром мінскага гаркама. І потым яго забяруць у Маскву, ён працуе ў дзяржплане Савецкага Саюза. І яго паплечнікі, тыя людзі, якія прыйшлі разам з ім у ладу, гэта былі гаспадарнікі. Ёсць вызначэнне, даследчык амерыканскі Майкл Урбан, ён называе іх мінскай гарадской прамысловай групай. Не ўсе, дарэчы, з гэтым згодны, калі я калісьці... Я, дарэчы, таксама. Да, таму што я размаўляў з Іосіфам Навумчыкам, які быў сакратаром віцебскага кама па ідэалогіі. Ён кажа, да глупства гэта ніхто так не называў, ніхто так не аб'ядноўваў, тым не менш, як такая, як спроба, гіпотэза, рабочая назва, чаму бы не. Гэта дастаткова цікава сфармулявана, але сэнс у тым, што гэта людзі, якія прадстаўніком якіх быў Слінкоў, якіх ён прыцягнуў разам з сабой да ўлады, гэта былі гаспадарнікі, якія прайшлі школу прамысловых прадпрыемстваў, якія зрабілі кар'еру на прамысловых прадпрыемствах і якія, крышачку, можа быць, былі ў партыйных структурах, але не надта. І калі яны былі ў структурах, то яны проста не разумелі палітыкі. Так, яны палітыкамі не былі. Да? Калі яны былі на тых партыйных структурах, то яны там за эканоміку адказвалі. І плюс таксама, што Слінкоў, калі ён прыйшоў, стаў першым сакратаром, ён пачаў кадравую чыстку. І, на маю думку, гэта была... І ты думаеш, што гэта ён пачаў, а не Масква? Яму прапанавалі. Фактычна, я лічу, што, перш за ўсё, я упэўнены, што так атрымалася, што памёр Кісялёў, і, здаецца, ці на наступны дзень прызначылі Слінкова, ці праз дзень, там абсалютна з ліхаманкавай хуткасцю, ніякіх умоўных прыстойнасцяў, хоць пачакаць крышачку, пахавалі аднаго, хутка другога прызначылі. І, канешне, у правільных савецкіх выданнях пісалі, што вось тут раптам прынялі рашэнне. Раптам рашэнне такое не прымаюць. І я абсалютна ўпэўнены, і гэта было студзень 83-го года, у лістападзе 82-го памёр Брэжнеў, які апошнія гады жыцця, я не думаю, што ён цікавіўся такімі пытаннямі, як пасада першага сакратара камуністычнай партыі Беларусі. Тады ўжо у апошнія месяцы жыцця Брэжнева быў на пасадзе сакратара ЦК па кадрах, другого сакратара быў Андропаў, які потым СССР узначаліў. І я абсалютна ўпэўнены, што Андропаў выбраў Слінкова, і Андропаў даў яму гэту каманду, што рабіць. Тут яшчэ такі момант, што Слінкоў працаваў у дзяржплане, дастаткова доўгі час, 74-83, ён быў намеснікам старшыні дзяржплана, а таксама разам з ім яшчэ намеснікам быў Мікалай Рыжкоў, які потым пры Гарбачове стане савецкім прэм'ер-міністрам. І вось 82 год Рыжкова раптам прызначаюць сакратаром ЦК, прычым ён ЦК не працаваў ніколі. Так вось проста, вельмі хутка. І плюс узнікае пытанне, адкуль узяўся Слінкоў. І людзі задавалі такое пытанне, адкуль ён узяўся, яго ніхто не ведаў. Людзі, якія, ніхто не чакаў, што ён стане. І ўзнікае пытанне, адкуль узяўся Рыжкоў. І вось такі момант, што 70-е гады пры дзяржплане Андропаў адправіў аднаго са сваіх падначаленых у дзяржплан, фактычна такім куратарам, паглядзець, што там будзе. Я абсалютна ўпэўнены, што ён рыхтаваўся да сваёй пасады кіраўніка СССР, ён рыхтаваў кадры, ён шукаў людзей, якія будуць праводзіць вось гэту палітыку, яго палітыку. Рыжкоў пачаў рыхтаваць эканамічную рэформу у Маскве ў цэнтры, Слінкова адправілі разбірацца з эканомікай у Беларусь. І я лічу, што якраз задачу яму паставілі вырашыць пытанне з эканомікай, бо быў крызіс, і ў тым ліку разабрацца з кадрамі. Бо якраз, зноў-такі, гэта была не толькі беларуская... А разабрацца ў якім сэнсе? Пачысціць іх, пазвальняць. А каго пазвальняць? То есть каго чысціць? Проста чыстка мусіць мець разуменне, што з'яўляецца смеццем. І от што... Каго вычышчалі? З аднаго боку, мне здаецца, тут два ў адным. З аднаго боку вычышчаць тыя рэшткі машэўскай каманды, то бок тыя людзі, якія проста належалі да іншай каманды, з другога боку, якія яшчэ і працавалі дрэнна. І вось і плюс гэта не проста беларускі працэс, бо акрамя таго, што
Вот тады Рыжкова паставілі ў Маскву на эканоміку. У 83 годзе у Маскве з'яўляецца Егор Лігачоў, які пераходзіць ў ЦК КПСС, які пачынае рабіць чыстку ўжо па прасторах Савецкага Саюза. Гэта быў андропаўскі месседж пачаць чысціць гэтыя аўгіевыя стайні. Вось. І то, што рабіў Лігачоў у Маскве, той пачаў рабіць Слюнькоў у Беларусі. І вось гэта ён папрыбіраў машэраўскіх вывучэнцаў, папрызначаў вывучэнцаў сваіх, і пераважна гэта былі якраз гаспадарнікі, якія сапраўды яны ніколі не былі палітыкамі, яны пераважна не былі ідэолагамі, іх не цікавіла культура, іх не цікавіла палітыка, іх цікавіла толькі эканоміка, выкананне планаў, выкананне розных справаздач спущеных з цэнтра. Гэта была ідэя і праект Москвы фактычна, да? Москвы. Паставіць просто такого гаспадарніка, да, хазяйственніка, які будзе просто выконваць загады і які просто можа як менеджер вырашаць праблемы савецкай, да, беларускай савецкай эканомікі. Так, і тут яшчэ такі момант, што ёсць такая вельмі цікавая гіпотэза пра тое, што Андропаў хацеў ліквідаваць БССР. Ёсць літаральна некалькі звестак пра гэта. Думаю, што проста фантастыка. Так, але сэнс у тым, што пра гэта упершыню расказаў Аркадзь Вольскі, які уплывовы вельмі чыноўнік, высокапастаўлены чыноўнік у ЦК КПСС, які быў памочнікам Андропава, памочнікам Чарненкі, і потым доўгі час знаходзіўся пры Гарбачове. Ён расказваў у некалькіх інтэрв'ю, што яму выклікаў Андропаў і сказаў, што ён хоча змяніць тэрытарыяльны падзел і зрабіць фактычна нешта кшталту штатаў, перакраіць усю тэрыторыю Савецкага Саюза на штаты без прывязкі да нацыянальных вось гэтых усіх рэспублік, і даў яму такую задачу. Ён дастаткова падрабязна расказвае, як ён гэта рабіў, з кім ён рабіў са сваім сябрам. І гэта, канешне, я разумею, што гэта гучыць у першую секунду як нейкая фантастыка. І пакуль у архівах няма ніякіх звестак пра тое, ці магло быць праўда. Гэта праўда. Але калі я зайшоў эту інфармацыю, я пачаў шукаць, і я знайшоў яшчэ такі ускосны ўспамін у мемуарах Александра Бовіна, які быў брэжнеўскім спічрайтарам, які вельмі добра кантактаваў з Андропавым. І вось Андропаў папрасіў яго напісаць нейкую, не памятаю, план дзеянняў, паперу, дэкларацыю. І сэнс у тым, што потым ён Андропу вярнуў гэты дакумент Бовіну, і там быў такі пасаж у тых таўсценных, сумных бовінскіх мемуарах пра тое, што ператварыць камуністычныя партыі рэспублік фактычна на такія абласныя, тое, што было да 18 годзе. Тое ж абласныя, як жа гэта сказаць лепш, не самастойнай камуністычнай партыі, а часткі агульнай камуністычнай, абласныя арганізацыі. І вось калі гэта Бовін не звяртаў асабліва на гэтай увагі, это проста быў вось такі адзін радочак, ён пайшоў далей, ён не думаў пра наступствы. Але калі далучыць адзін факт да другога факта, гэта цікава, патэнцыйна цікава. Гэта трэба шукаць. Я не хачу тут такім упэўнена сцвярджаць, ліквідаваць БССР. Можа быць, а можа і не быць. Гэта все-таки трэба было б рэфармаваць не проста кіраванне, але ўвесь канстытуцыйны лад. Так. І нават усю ідэалогію, якая была закладзена пад гэта, яшчэ там у 17 годзе. Я згодны цалкам, але чаму я гэта згадаў? Але вось чаму мне падалося, што гэта магло быць, прынамсі, як тэорыя, можа быць, не дайшлі бы да рэалізацыі, што Машэраў, пры ўсіх яго шматлікіх недахопах, ён усё ж такі быў, я магу сказаць, у нейкай ступені беларускім дзяржаўнікам БССР, натуральна. Ён быў такі савецкае ўяўленне пра савецкую мадэль, савецкая мадэль беларускай дзяржаўнасці. А Слюнькоў не быў. Вось калі бы уявіць у горшым, самым кашмарным сне, што БССР ліквідавалі, Слюнькоў быў пачуваўся абсалютна комфортна. Ён не думаў катэгорыямі нават БССР. Гэта быў такі, як сакратар абкама, толькі што абкамаў было 6, вось гэта все абласныя аб'яднаць. Ён не быў дзяржаўнікам, ён не быў палітыкам, ён быў чыноўнікам, менеджерам, паспяховым выканаўцам. І калі, зноў-такі, калі ўключыць такачку канспіравогіі, цалкам магчыма, што яго маглі накіраваць вось кшталту рыхтуй патэнцыйна такія змены. На шчасце, калі гэта праўда, то на шчасце не атрымалася, а можа гэта такая вось
думка, якая паляцела і да нікуды не даляцела. Ты узгадаў пра чыстку 83-го года. Якая пачалася ў 83-м годзе, так. Да, для мяне была заўсёды загадка, чаму ніводных мемуарах пасля ўжо ў 90-е, якія пісалі там Нікебіч, не Дементей, адпісваючы вось перыяд гэтай першай паловы 80-х, яны не ўзгадваюць пра гэту чыстку. Хаця на самой справе яна была дастаткова глыбокая. Я не памятаю адсоткаў, там вот у Урбана былі падлікі. Да? Так, я таксама на яго спасылаюся, на жаль, я не назову зараз так, конкретна лічбы. але яны там ўражваюць, да? То есть гэта, конечно, была сур'ёзная перастаноўка унутрай наменклатуры, але якая неяк засталася неадрэфлексаванай. Я скажу, што, магчыма, крыху згадаваў Васіль Лявонаў у сваіх мемуарах. Фактычна, дзякуючы ёй ён і прыйшоў, да, ён жа стаў Васіль Лявонаў, калі я зараз не быду, ён працаваў у структуры Магілёўскага аблвыканкама, адказваў там за сельскую гаспадарку, і ён па ўсіх канонах ён не мог так высока ўзляцець. І ён падрабязна ў сваіх мемуарах расказвае, што Слінкоў прыехаў у Магілёў, пачаў праводзіць некае пасяджэнне, і той чалавек, які адказваў сельскую гаспадарку, нічога не змог прадэманстраваў сваю поўную няздатнасць, выклікалі Лявонава, і Лявонаў такое зрабіў глыбокае ўражанне Слінкова, што ён там атрымалася так, што праз пэўны час загінуў у аварыі, аўтакатастрофе тагачасны першы сакратар Магілёўскага абкама. Прышэпчык, так, Віталь. І Слінкоў згадаў Лявонава і фактычна яго праз некалькі пасадаў паставіў на гэтую пасаду. І калі-небудзь ўсё ж такі ён крышачку згадвае. Але агулам я цалкам згаджуся, што ніяк не адрэфлексавана, і хоць гэта было вельмі істотнае значэнне, гэта чыстка не толькі тады, нават потым. Я для гэтай кніжкі размаўляў з Сергеем Навумчыкам, які быў у 90-е гады дэпутатам Верховнага Савета ад БНФ, і ён зрабіў такое цікавае назіранне, што яму яго калегам было прасцей у некаторых пытаннях дамаўляцца з машэраўскімі кадрамі, а не са слінкоўскімі. Бо ў машэраўскіх кадрах все ж такі быў нейкі сантымент да беларускай мовы, і іх з імі можна было дамовіцца. А слінкоўскія кадры, яны былі абсалютна кансерватыўныя, цвердалобыя і без шансаў. І вось я лічу, што ў нейкай ступені вось гэта чыстка, яна паўплывала на тое, што гэта пакаленне, яно заблокавала рэформу пачатку 90-х. Бо калі распаўся Савецкі Саюз, яны былі гатовыя, умоўна, іх раздражняла тое, што ім трэба згадваць з Масквой усе дэталі, умоўна, я не веду, адкрыць лазню трэба узгадніць, да, пытанне. І калі ёсць магчымасць самім вырашаць гэтыя пытанні, самім будаваць заводы, напрыклад, выпісваць нейкія прэміі, зараз, конечно, утрырую крышачку, яны былі за. Але вось гэтых пытаннях мовы, культуры, нейкіх палітычных, яны... Суверэнітэт. Так. Вось ёсць нейкая мяжа, да? А далей яны просто засталіся ў тых савецкіх каштоўнасцях. Яны засталіся ў... Да, але я скажу, што это не савецкія каштоўнасці, таму што можна было разумець савецкія каштоўнасці і ўключаць вось гэта. Але, думаю, гэта пра тое, пра што ты ўжо казаў, да? То есть яны проста не былі палітыкамі, яны не разумелі... Я скажуся, так. Как бы вышэй за свае заводы, за планы, і не бачылі увесь ландшафт, да? У кантэксце палітычным, шырокім значэнні слова палітыка, да? То есть она можа быць і савецкая, і не савецкая. Яны проста да гэтага не дараслі. Я, дарэчы, лічу, што гэта адна з трагедый, да? Беларуская. Скажуся абсалютна. Таму што напэўна, пачатак 90-х быў бы зусім іншы, каб у камуністычнай партыі былі палітыкі, а не проста такія шэрыя менеджеры. Так, я скажуся, што магчыма, я думаю, што я не толькі я разважалі, што магло бы быць па-іншаму, да? Магчыма, калі б у кіраўніцтве кампартыі апынуліся людзі, я разумею, што яны далёка не ідэальныя, што яны цынічныя, што іх мільён недахопу, але каб гэта быў умоўны Краўченка, да? Які пры ўсіх сваіх не, ён ўсё ж такі быў беларускамоўны, ён быў гатовы размаўляць па-беларуску і гатовы ісці насустрач, калі б такія людзі, прыкладна, былі такі тыпаж, гэта было б лепш. З імі можна было б дамовіцца, і яны б, тыя людзі, які умоўна змаглі бы, іх праціўнікі скажу, што перафарбавацца, іх прыхільнікі сказалі бы, што павярнуцца, тыя людзі, якія, як у іншых... Якія маглі проста зразумець, што будзе далей, да? І разумець, што ўсё ідзе да
калапса, і треба просто перахопліваць палітычную вот, лінію. Ёсць прыклад Бразаўскаса, які быў першым сакратаром камуністычнай партыі Літвы, які падтрымаў руху незалежнасці, які стаў першым прэзідэнтам Літвы і які падтрымліваў рух НАТО і ЕС. Краўчука, можна Так, там так. згадаць І і Шаварнадзе. Назарбаева. Да, І я згодны. такіх было шмат, і, напэўна, такіх, напэўна, нават было больш, да, Так. вот, сярод Мы элітаў. мы гэта Да. прайгралі, мы І- адсталі, гэта, канешне, сапраўды гэта адна з беларускіх такіх трагедый невыкарыстаных нашых шансаў. Магло быць пайсці па-іншаму. Вы, дарэчы, да, адно з пытанняў было пра мемуары, і гэта таксама адна з праблем, што беларускія чыноўнікі, першыя, просто пісалі мала мемуараў, другое, яны баяліся ўсяго, усіх, заўжды, заўсёды. У мяне быў прыклад, калі я паспрабаваў узяць інтэрв'ю у Міхасёва, ён быў у 80-х гады старшынёй Мінхаравыканкама, у 90-м годзе ён сышоў на пенсію. Я яму патэлефанаваў, гэта быў сярэдзіна 10-х гадоў, 10-е гады гэта былі, і ён, яму ў голасе я адчуў страх. Яму было неверагодна страшна просто ад прапановы, што яму прапанавалі паразмаўляць. І гэта вельмі тыпова. І Ну, гэта, на жаль, на жаль. На жаль, таму што вось у тых людзей, хто працаваў у Маскве, у вышэйшых эдаколах, якое там лянівы не пісаў, сапраўды ад прыбіральшчыцы да ахоўніка, усе пісалі мемуары. А у нас гэтых мемуараў, калі кажуць, што мемуары з'явіліся, ну, літаральна па пальцах можна пералічыць гэтыя кніжкі, за іх любы даследчык проста паляваць будзе, таму што іх амаль няма. Ну так, ну і архіўныя матэрыялы не публікуюцца. Я маю на ўвазе асабістых архіваў. Маглі б рабіць нават не толькі самі гэтыя дзеячы, але, можа быць, іхнія нашчадкі, каб просто вот упісаць у гісторыю. Да, Так. У іх проста няма разумення. І, ну, дарэчы, я працаваў у архіве Слінкова у Нацыянальным архіве Беларусі. Ёсць там цікавы момант, але, на жаль, шчыра не шмат. Там такое вельмі ўсё. Ну, але нешта, напэўна, у сваяку захоўваецца, што можа было б цікава таксама быць. Так, але няма жадання, няма разумення гэтага, і таму, конечно, тут белых плямаў просто велізарная колькасць. Ну, добра, да, это такая асобная і складаная тэма. Ну, але вернемся, уласна, да гэтай перыяду 80-х. Ну, падаецца, збольшага зразумела, так? Сапраўды, беларуская савецкая номенклатура пагрузілася ў палітычны крызіс, я б сказаў, да? Вот в 83-м годзе метапалітычны. Не з пункту гледжання менеджменту, а вось з пункту гледжання разумення таго, што можна атрымаць ад кіравання рэспублікай, што можна чакаць ад савецкай сістэмы, ці сур'ёзна можна яе рэфармаваць, прадбачыць вось той крызіс, які адбыўся в 89 годзе. Ну, як падаецца, што вот эта новая генерацыя, яна была беспаможная просто ў гэтым, да? Ці просто гэтага не бачыла, да? Тое, што маглі разумець вот, людзі так, узроўню там Андропова, там, да? Ці можа нават Шаварнадзе, ну там я не ведаю. Вот, для гэтых людзей гэта было недаступна, і, магчыма, таму іх уласна і прызначылі з Масквы пасля вот, смерці Машэрава, Кісельова, каб просто тут не ускладняць палітычную сітуацыю ў Беларусі, так? Тут і так, і не, мені здається, з одного боку так, була ставка на економіку, а з іншого боку, Слінков вже не буде, наприклад, призначати людей інших, да, призначати політиків. Люди, звичайно, беруть у представників своєї команди людей, подобних на себе, з агульними коштовностями, тому який був він. Але я думаю, що не варто перебільшити його вплив на формування команди, тому що многі особи, яны узгаднялися все одно в Москві. Ті, хто узначальвали розныя камітэты і ў партыйных структурах, і міністры. І тут не было, мне падаецца, яго карт-бланша. Думаю, што это было все-таки вельмі так каардынавана з Масквой. Ну, ці ты не пагодзішся. Мне здаецца, заўжды залатая сярэдзіна, што нейкае нешта з Масквы, нешта ад яго. І калі ён мог вылучыць, прасунуць нейкага кандыдата. Напрыклад, я чытаў пра тое, што калісьці Слінков заўважыў Таразевіча, які быў пры ім старшыня прэзідыума Верховнага Савета. На нейкіх, здаецца, можа,
ці ён быў геадэзістам спачатку, потым пайшоў у райкамы Мінска працаваць, ён яго заўважыў, пачаў яго цягнуць наверх. Да? То бок гэта была ініцыятыва Сланюкова. Але натуральна, калі б Масква не ўзгадніла ў кандыдатуру, то ўсё нічога далей бы не зрабіў. Таму што, напрыклад, это рэдкі прыклад, калі Сланюкоў хацеў браць не чалавека падобнага на сябе, ён спрабаваў зрабіць сакратаром ЦК па ідэалогіі Геннадзя Бураўкіна. Але Масква яго не ўзгадніла, таму што пайшлі даносы на тое, што ён нацыяналіст. І тады, раз Бураўкі не падыходзіць, яны ўзялі Пячэннікава, які быў таксама такі ж гаспадарнік, як і Сланюкоў. Таму тут такая хісткая сітуацыя, дзесьці яго ініцыятыва яго, а там уже, як кажуць, як атрымаецца, як узгодніцца. Добра, такім чынам такая відавочна апалітычная, так бы мовіць, фігура, пачатак крызісу беларускай номенклатуры. Гады кіравання Сланюкова 83-87 год, і на гэтыя гады прыпадае вялікая трагедыя, звязаная з аварыяй у Чарнобылі. І як на твою думку, якая роля у рэакцыі на гэта беларускіх савецкіх уладаў таго часу? Ці мог ён нешта зрабіць па-іншаму? Ці варта было пад яго чакаць нейкіх дзеянняў, якія маглі б выратаваць тысячы, дзесяткі тысячаў жыццяў? Ён, натуральна, мог зрабіць, але калі касцісам, ён мог зрабіць, але гэта быў бы не Сланюкоў, іншы чалавек. Таму што, натуральна, з здаровага пункту гледжання трэба было, як мінімум, яму прапаноўваў навуковец Несцярэнка нейкія такія вельмі простыя крокі, напрыклад, раздаць ёд насельніцтву. Напрыклад, адмяніць першамайскую дэманстрацыю. Напрыклад, выступіць па тэлебачанню і сказаць: не выходзьце з дамоў. І гэта было абсалютна яго па сілах. У той момант ён бы, натуральна, магчыма, потым яго бы рашэнне адмянілі, але ён мог гэта зрабіць, не ўзгадняючы. Але іншае пытанне, што калі мы ведаем яго біяграфію, яго паводзіны, яго псіхалогію, ён паводзіў сябе як абсалютна тыповы савецкі чыноўнік, які баяўся, які перастрахоўваўся, які баяўся зрабіць нешта не тое, які баяўся за сваю кар'еру. Калі быў то Алеся Адамовіч расказваў пра свой дыялог са Сланюковым, калі Сланюков яму казаў: а уяві, мы адселім людзей, а раптам атрымаецца, што не трэба было зрабіць. І гэта проста ключ яго паводзінаў. Яны абсалютна амаральныя з чалавечага пункту гледжання, з гледжання здаровага сэнсу, але яны абсалютна тыповыя для такога, для тагачаснага першага сакратара ЦК КПБ. Ён, канешне, я чытаў мемуары памочніка Шчарбіцкага, які быў кіраўніком Украіны. Напрыклад, Шчарбіцкі, ён быў больш уплывовы, ён быў членам палітбюро, а Сланюкоў тады быў толькі кандыдатам. І Шчарбіцкі спрабаваў адмяніць першамайскую дэманстрацыю, калі верыць памочніку, натуральна. Але Гарбачоў яму сказаў не, і ўсё. І той пакорна пайшоў і яшчэ ўнукаў взяў на тую дэманстрацыю. І таму у той філасофіі, у тых межах ён дзейнічаў абсалютна лагічна, на жаль. Гэта жахліва, ён, канешне, мог, пра гэта ніхто не мог здагадацца, калі б ён выступіў тады, яго б натуральна знялі, яго б, напэўна, адправілі, гэта былі гарбачоўскія часы, не крыважэрныя, яго адправілі б нейкім паслом, бадай, але ён бы пасля, не мог ведаць, што праз 5 гадоў распадзецца Савецкі Саюз, але абсалютна можна дапусціць, што ён быў бы нацыянальным героем за гэта, і ён бы мог, не ведаю, можа нават да ўлады вярнуцца ў 91-м годзе. Але ён гэта не зрабіў, і гэта закрэслівае яго біяграфію, уявіць, што ён потым пойдзе на пенсію ў 90-м годзе, ён захварэе цяжка, уявіць, што хтосьці прапануе яго вярнуць, немагчыма. Ён себе проста, ён закрэсліў сябе, ён застаўся, Адамовіч яго назваў чарнобыльскім пілатам, ён і застаўся чарнобыльскім пілатам. Таму што зараз, напрыклад, можна рабіць, ёсць прыхільнікі і крытыкі Машэрава, але такіх сур'ёзных абаронцаў Сланюкова я, напэўна,
хоць прыхільнікаў нейкіх. Ну, нейкіх прыхільнікаў. Да. Гэта Чарнобыль паставіў крыж на яго рэпутацыі, гэта немагчыма адмыць, немагчыма адмяніць. Ну, вот ты пішаш падчас працы над кнігай, натуральна закранаў у тым ліку і гады ўжо ягоныя пасля палітычнай кар'еры. Як ты думаеш, ці ён гэта ўсвядоміў? Усвядоміў сваю памылку? Ну, тое, што ягоныя дзеянні яны прывялі да трагічных наступстваў, для таго, што дзесяткі тысяч людзей, можа бы, нават больш ад гэтага істотна пацярпелі, і ён адказны за гэта. Гэта вельмі добрае пытанне, і, напэўна, мне няма адназначнага адказу. Я знайшоў толькі адну. Ён, па-першае, ён вельмі мала даваў інтэрв'ю. Я палічыў, можа, інтэрв'ю 3 за ўсе гэтыя гады, 3, максімум 4. Ён амаль нікому, ён всім адмаўляў. І ён, натуральна, у гэтых інтэрв'ю сябе абараняў. Ёсць адна згадка у інтэрв'ю Геннадзія Бураўкіна, які, нагадаю, Бураўкін быў тады старшынёй дзяржтэлерадыёкампаніі БССР. І ён казаў, Бураўкін расказваў, што Слюнкоў сказаў яму, што так, я вінаваты перад табой, і што я так, напэўна, разумею, што ты лічыш мяне вінаватым. Бураўкін яму кажа, што не толькі все вінаватыя. То бок нейкія думкі пра віну ў яго былі, але гэта адзіная згадка. Наколькі ён выходзіў на абагульненне, наколькі ён разумеў глобальна, можа быць, ён нейкім такім прыватным мікраўзроўні, ён, магчыма, разумеў, што, можа быць, трэба было зрабіць крышачку па-іншаму. Але ці змог ён узняцца і разумець, што ён нарабіў глобальна, не ведаю, можа быць і не. Я б сказаў, хутчэй не, але гэта моя прыватная версія, якая я не магу ні даказаць і напэўна, і абвергнуць яе пакуль немагчыма. Неўзабаве пасля Чарнобыля Слюнкоў пакідае пасаду ў Беларусі, працягвае агульнасаюзную кар'еру, але якая таксама хутка скончваецца. Чаму? Пытанне чаму, так? Таму што ён быў паспяховым, можа быць, не палітыкам, альбо чыноўнікам, меў дастатковы досвед у кіраванні, меў базу, маецца на ўвазе сувязі, мог мабілізаваць ресурсы для сваёй нейкай будучай кар'еры ўжо падчас распаду Савецкага Саюза, ўжо незалежнай Беларусі, але ён цалкам знік. То есть з 90 па 22 год прайшло 32 гады, то есть ён яшчэ пражыў пасля сваёй палітычнай адстаўкі дастаткова доўгае жыццё, але ўжо ніколі не вяртаўся ні да публічнай, ні да палітычнай дзейнасці. І, конечно, больш за ўсё цікавіць, чаму менавіта ў тыя часы, на пачатку 90-х, ён цалкам знік. У Маскве наогул у яго была кар'ера вельмі паспяховая, бо ён, самае галоўнае, што стаў членам палітбюро, і гэта быў усяго 3-й беларус, да яго былі Мазураў і Грамыка. Усяго 3-й беларус, які стаў членам палітбюро, гэта, фактычна, гэта сапраўды вышэйшае кіраўніцтва краіны, і яшчэ трэба сказаць, што ўсё ж такі пры Гарбачове палітбюро рэальна вырашала справы, таму што пры позняй часы Брэжнева гэта фікцыя, фактычна, гэта там усё вырашала некалькі чалавек. Там можна было дыскутаваць, бо выдадзеныя дакументы пра іх дыскусіі там, і ён сапраўды вырашаў шмат. І ён быў вельмі ўплывовы, яго Гарбачоў сапраўды слухаў. Слюнкоў быў адным з распрацоўшчыкаў эканамічнай рэформы. Яна атрымалася неўдала, але гэта тэма ўжо асобнай гутаркі. І Гарбачоў, дарэчы, у адным з сваіх інтэрв'ю, нават у некалькіх інтэрв'ю, яго запыталі, пра што вы больш за ўсё шкадуеце. І адным з пунктаў было тое, што не паслухаўся Слюнкова. У адным з яго дзеянняў, там ён прапанаваў, фактычна Слюнкоў прапаноўваў у тым ліку абмежаваць грошы на военно-прамысловы комплекс, адправіць іх на пакупку тавараў першай неабходнасці, такі абсалютна здаровыя эканамічныя рашэнні. І яго Гарбачоў не паслухаў і шкадаваў пра гэта вельмі. І вось ён фактычна, То есть он еще таким реформатором лічыўся. У эканоміцы. Тут вельмі істотны момант, што якраз у грамадска-палітычным жыцці это такі рэтраград. Глобальны, конечно. Там ёсць свае нюансы,
Але ў эканоміцы ён такі, ну, па савецкіх часах ён абсалютна прагрэсіўны чалавек у савецкія часы для савецкай партыйнай эліты, я удакладню лепш так. Вось, і хадзілі нават чуткі, што ён можа нават і прэм'ерам стаць, таму што пазіцыі Рыжкова хісталіся, Рыжкоў не хацеў рэформ, і нават тое, што Слінкоў у пэўны момант Гарбачоў прапанаваў план эканамічных ператварэнняў, і там у партыйнай эліце казалі, што гэта кшталту як 500 дзён Яўлінскага. То бок гэта было дастаткова радыкальна. Але так атрымалася, што ён, чаму ён сышоў на пенсію? Ён інфаркт атрымаў, і прычым інфаркт атрымаў пасля таго, як яны на палітбюро, ці то з Рыжковым, ці з іншым, карацей, на палітбюро стаялі такія крыкі, лямант і ўзаемныя прэтэнзіі, што ў накале эмоцый ён атрымаў інфаркт. У 90-м годзе. І таму ён менавіта сышоў. І гэта, канешне, ну, не ведаю, можа карму лічыць. Праз 4 гады яго дагнала, кажуць, адказ такі прыйшоў. І ён мог, ну, тут Савецкаму Саюзу заставаўся жыць колькі год, да? Але ён мог стаць нават, я лічу, што ён мог стаць прэм'ерам. Ён сышоў на пенсію, сышоў сам. І першыя гады ён проста, ну, я лічу, што ён не мог у сэнсе здароўя працягнуць некую актыўнасць. Потым атрымалася так, што у Расіі ён не быў відавочна запатрабаваны, таму што там пачаліся радыкальныя эканамічныя рэформы. І для каманды таго ж Гайдара погляды Слінкова, гэта, ну, па-перше, ён быў не чалавек іх каманды, гэта было кансерватыўна, гэта быў ужо пройдзены этап. А ў Беларусі, ну, тут трэба сказаць, што яго, па-перше, была рэпутацыя грамадская, што яго ненавідзелі за Чарнобыля. І па-другое, Слінкоў, тут трэба яшчэ таксама сказаць, што ён быў вельмі, ну, грубы чалавек. Таму што тыя людзі, які пішуць пра яго... Як вот на гэтай вокладцы. Так, вокладка абсалютна шокоўная, вельмі ўдзячны дызайнеру. Гэта кніга ў выдавецтве Андрэя Янушкевіча выйшла. Дык вось, людзі, нават якіх яго казалі добрыя словы пра яго працаздольнасць, розум, усе казалі, што ён быў, ну, хамам. Ён быў хамам, ён брэдкасловіў, ён мог крычаць, і людзі, якія працавалі з ім, яны яго не любілі, яны яго баяліся. І калі ён сышоў у Маскву, людзі ўздыхнулі спакойна. І калі і тая эліта, якую фактычна ён вывеў у людзі, да, якая, хтось з іх стаў дэпутатам Верхоўнага Савета 12-го склікання, таго самага першага парламента незалежнай Беларусі, тыя, хто трапіў у Саўмін на кіруючыя пасады, бо я лічу, што і Кебіш у пэўнай ступені быў вывучэнцам Слінкова таксама. Гэта тая вось прамысловая каманда, Кебіш таксама пачынаў з дырэктарства завода. Яны яго не хацелі, каб ён вяртаўся. І быў такі эпізод на пасяджэнні парламента, калі яны, там жа было расследаванне пра Чарнобыль, і яны яго называлі палітычным трупам. І фактычна яны, вось тыя дэпутаты, яны хацелі усю віну са Слінкова, яны хацелі пазбегнуць адказнасці ўсёй партыі, яны хацелі перакласці на ўсю віну за Чарнобыль. Гэта ён быў вінаваты. Вось гэта, я лічу, спалучэнне двух момантаў, дзеянні падчас Чарнобыля, проста асабістыя, вось гэта, з ім ніхто не хацеў мець справу. І таму ён атрымаўся проста выкінуты з вялікай палітыкі, ён застаўся ў Маскве, вось, а потым яшчэ давучыліся, з аднаго боку давучыліся праблемы са здароўем, я пішу, што там было некалькі аперацый, яму там і нырку выдалялі, і інфаркт, здаецца, і онкалогія ў яго была. Гэта такі, ну вось, што тычыцца здароўя. А па-другое, ёсць яшчэ такі цікавы момант, яго таксама пры жаданні можна было б раскручваць далей. Я магу дапусціць, што на тым этапе Слінкоў хутчэй крытычна ставіўся да Лукашэнкі. Бо ёсць успаміны Марыніча, спачатку чыноўніка партыйнага савецкага незалежнай Беларусі, а потым апазіцыянера. І ён згадываў пра тое, што ён спрабаваў праз расійскія, праз аднаго таксама чыноўніка беларуса выйсці на расійскія колы, патлумачыць, што не трэба, маўляў, падтрымліваць Лукашэнку, і яны спрабавалі выйсці праз Слінкова. І калі, ну, гэта фраза, магчыма, што ён не вельмі добра ставіўся да тых нейкіх першых дзеянняў, ну, прынамсі, ў 90-е гады. Вось, гэта гіпотэза, я не магу яе пацвердзіць, ну, фактычна толькі адзін факт. А ўжо потым нулявыя, там ужо, я лічу, што там ужо проста пайшлі праблемы са здароўем, і гэта дадаткова, што яму было не да таго.
І самае галоўнае, што ён быў ўсё ж такі не палітыкам, а ён быў чыноўнікам. Таму што палітыкі людзі, якія імкнуцца нагадваць пра сябе ўвесь час, ёсць патрэба, няма патрэбы, і кажуць, як той казаў дыёзны Жырыноўскі, галоўнае кажыце пра мяне, неважна што, галоўнае кажыце. А чыноўнікам пра мяне забыліся, кажуць, і добра. І я буду ціха сядзець, нікому не замінаючы. І мне здаецца, вось спалучэнне гэтых усіх фактараў глобальна яно паўплывала на тое, што ён фактычна прасядзеў ціха гэтыя 32 гады. Добра, дзякуй. Ну, я думаю, што это асноўныя моманты, да, найбольш важныя, якія ў межах нашай невялікай размовы мы маглі разгледзець. Але ў мяне крыху ёсць дадатковых пытанняў, якія звязаныя з увогуле вывучэннем, даследаваннем гэтага савецкага перыяду. Нягледзячы на тое, што ў афіцыйнай прапагандзе гэты перыяд, пасляваенны перыяд, лічыцца перыядам росквіту, ну, прычым шмат у чым гэта і адпавядала праўдзе, перыядам бурнага расцвету і перыядам, да якога такія вельмі станоўчыя пазітыўныя рэферэнцыі ідуць. Гэты перыяд не з'яўляецца папулярным для правядзення даследаванняў. Вельмі мала кніжак выходзіць, вельмі мала нават архіўных матэрыялаў друкуецца, ну, сістэматызаваных, уже апрацаваных. Мы вельмі мала ведаем пра палітыку. Так, цалкам згодны. Чаму так? Чаму пазіцыя дзяржавы ці пазіцыя гісторыкаў? Чаму гэта настолькі непапулярны перыяд, чаму так мала кніг выходзіць, нягледзячы на тое, што, ну, прынамсі, дзяржава лічыць яго важным перыяд. Ну, па ідэі, калі б яны лічыць важным, то трэба ўкладаць, даследаваць, неяк сістэматызаваць, рэфлексаваць. А вось, скажем, калі аналізаваць наратывы, я проста сам займаўся гэтым, да, у межах аднаго даследавання наратывы пра вось гэты перыяд савецкі, да. Ён абсалютна у дзяржаўных, ну, назовем это так, дзяржаўных наратывах, да, як яны распавядаюць пра гэты перыяд, ён пераважна абсалютна стэрыльны, ён без людзей. Там фактычна ніколі не будзе нейкіх палітычных працэсаў, ну, маецца на ўвазе нейкае супрацьстаяння, нейкае развіцця, да, там усё зводзіцца да таго, што там расла бульба, рабіліся машыны, там і это то, і все, і на гэтым як бы кропка. Вось, ну і гэта дзіўна, таму што, напэўна, можна было б з гэтага перыяду больш там раскручваць герояў, напаўняць яго нейкімі сюжэтамі цікавымі, да, для таго, каб проста людзі зноў жа да яго ставіліся значна лепш, асабліва маладая генерацыя, якая ўжо не памятае, да, гэтую там каўбасу там па 2,20, і гэтага не адбываецца, да. Ну і калі казаць недзяржаўную сферу, то таксама, да, мала даследуецца, тут больш зразумела, ён проста не вельмі любімы, да, гэты перыяд. Але твоё меркаванне, то есть чаму гэта такая все-таки нелюбимая тэма для беларускай гісторыі? Тут, мне здаецца, да, ёсць комплекс цэлых прычын. Ну, па-першае, ўсё ж такі амаль закрытыя архівы. Таму што нават, я сапраўды згодны, што, вось, напрыклад, ёсць умоўна ідэалізаваны перыяд Машэрава. Але ж нават ёсць пратаколы бюро ЦК КПБ, ну, то бок мясцовага палітбюро. Я памятаю, што я гартаў іх, але якім чынам гартаў? Я была гістфак БДУ, архіўная практыка. Ну, у архіўная практыка ў беларускіх рэаліях нулявых, это калі ты цягаеш стосікі з аднаго месца ў іншае. Я вось такім чынам убачыў гэтыя пратаколы, да? Ну, натуральна, тэлефона тады мабільнага яшчэ не было, і магчымасці нешта зняць не было. Але ж яны не апублікаваныя дагэтуль. І гэта, ну, таксама, напэўна, гэта можа хтосьці не хоча, хтосьці баіцца, гэта дзяржаўная установка, архівы гэтыя закрытыя. Хоць у Маскве гэта ўсё, ну, я лічу, што шмат чаго выдаецца. І гэта закрытае зараз, да? Ну, яно не... Калі я гляджу тыя адкрытыя фонды, ну, вось каталогі, ніякіх цытат з пратаколаў пасяджэння бюро няма. І я не сустракаў ніводнага даследчыка. Ну, можа, дзесьці яно так схавана, што ніхто знайсці не можа, і я не магу, але я не бачу, ну, яны не ўведзены ў навуковы ўжытак. Ну, да, закрытыя, ну, фактычна напаўзакрытыя архівы. Па-другое, тэма гэта, яна абсалютна не вітаецца пры даследаваннях. Таму што я магу сказаць пра сябе,
Я прыйшоў на гістарычны факультэт БДУ з марай пісаць пра перабудову. Пісаць, я ўжо тады марыў пра навуковую кар'еру, пісаць курсавыя, дыпломную, кандыдацкую. І мне сказалі не. Што, сказаць такое, што ты ніколі не абаронішся. Я, конечно, тады вельмі пакрыўдзіўся, але заднім часом я разумею, што, кажуць, мне жадалі добра, гэта праўда, ніколі б не абараніўся. І я тады спытаў свайго навуковага кіраўніка, а які тады перыяд, я проста цікаўся 20-м стагоддзем, які самы позні перыяд можна ўзяць. Кажу, бяры 20-30-е гады. І ў выніку мая дысертацыя была пра сістэму вышэйшай адукацыі савецкай 20-30-е гады якраз. І вось калі я ўжо абараніўся, я ўжо мог займацца тым, чым я хачу, власна, я звярнуўся да перабудовы. І гэта ж не проста прыватнае меркаванне кагосьці, гэта агульны падыход. Няма дысертацыі, няма, я лічу, амаль няма планавых тэмаў, а ўсё ж такі у нас, гэту кнігу яна стваралася мною ў вольны час, вось яна таму і пісалася, яна ж фактычна напісалася 15 гадоў, не значыць, што там з раніцы да вечара. Там маглі быць паўзы ў год, так? Але напісалася таму, што я не быў прывязаны да нейкіх дзяржаўных інстытуцый. Людзі, тыя працуюць, які ў інстытуце гісторыі, гістфаку, у іх ёсць свае планы, а там такіх, там няма ніякай прывязкі, гэты перыяд проста не ўключаны. Яны, власна, імі не займаюцца. То бок, у нас закрытыя архівы, у нас няма няма вось такіх тэмаў, планавых тэмаў. І атрымліваецца, што гэты перыяд ён і не запатрабаваны, не цікавы, хоць ён, там, калі любы перыяд, мне здаецца, калі яго пачаць даследаваць, там шмат чаго можна цікавага знайсці. І вось гэта, мне здаецца, гэта такія дзве асноўныя глобальныя праблемы, і няма магчымасці, не хапае вось гэтых архіўных дакументаў, і вось атрымліваецца, што фактычна у нас, прычым той жа Расіі, велізарная колькасць дысертацый пра перабудову, даследаванняў. Гэта абсалютна... Так нават у Літве. І ў Літве, так. Там Украіну. І, я не ведаю, што там адбываецца ў Сярэдняй Азіі, але сярод тых краінах, дзе вядома, мне гістарыяграфія, конечно. То есть гэта вельмі шмат увагі гэтаму даюцца, рэфлексія. У нас гэта проста белая пляма, вось у нас яшчэ прынамсі, да апошніх гадоў вывучаліся 20-30-е, зараз мне складана сказаць, што будзе, але вось фактычна на вайне ўсё і сканчвалася. Уся палітычная беларуская гісторыя сканчвалася на другой сусветнай. А далей вось такая проста сапраўды белая пляма. Да 89-го года, калі быў заснаваны БНФ. Далей вось гэта сапраўды, я цалкам схажуся, каровы, авечкі, жывагадоўля, такое абстрактнае, без ніводнага прозвішча. І я баюся, што гэта велізарная праблема, яна ж будзе павялічвацца, паглыбляцца, таму што зараз, ці будзе яшчэ проста горш, і гэта тэма, яна не будзе запатрабавана ў дзяржаўных інстытуцыях так дакладна. Так. Я тут не дарма згадаў пра 89 год, тому што, чытаючы мемуары тыя невялікія, якія публікаваліся гэтымі дзеячамі беларускай номенклатуры, хаця бы Кебічеву згадаць, Дементея, і там вельмі бачна, як палітыка ўзнікае ў 89 годзе. То есть да гэтага такія наратывы пра збожжа, агуркі і гэтак далей, і пра то, якія ўсе добрыя кіраўнікі. У нас быў адзін добры кіраўнік, другі добры кіраўнік, і трэці добры, а гэта яшчэ лепшы, а гэта і такой. І от у 89 годзе адбываецца з'езд БНФ, і раптам пачынаецца нейкая палітыка. Яшчэ з'езд народных дэпутатаў у Маскве. Конечно, але унутраная, калі казаць пра беларускую палітыку, гэта зноў ж, конечно, утрыруючы, але з'яўленне апазіцыі, і адразу пачынаюцца нейкія ворагі, пачынаюцца з'яўляцца кепскія людзі нават у номенклатуры. Але жыццё пачынаецца. Нейкае жыццё, дынаміка, экспрэсія, эмоцыі. Я сачуся, так. І гэта вельмі кепска, бо гэта, фактычна, я выказваў думку, што каманда Слюнкова паўплывала на неправядзенне рэформаў. Гэта ж як адзін з варыянтаў разважанняў. Такіх тэмаў шмат, а яны фактычна не рэфлексуюцца. Няма каму і няма магчымасці асаблівай, на жаль. Добра. І можа, вже апошняе такое пытанне.
Ну, а што рабіць вот з гэтым перыядам? Што мы можам рабіць у ягоным даследаванні, у ягоным асэнсаванні? Можа, якія прыярытэты трэба браць? Ну, і нам, як даследчыкам, але, можа быць, больш шырока грамадскасці, сродкам масавай інфармацыі. Ну, у меня няма таких нейкіх рэцэптаў. Ну, мне здаецца, што трэба проста рабіць, да? Ну, як мінімум, можна, ну, па-першае, ўсё роўна з'яўляюцца захвочваць людзей пісаць мемуары, да? Шукаць мемуары, таму што я ўжо пасля таго, як з'явілася гэта кніга, я знайшоў у беларускай ваеннай газеце за 22 год згадку пра тое, што Слюнкоў пісаў нейкія мемуары. Правда, ён быў, што тыпова для Слюнкова, ён забараняў іх друкаваць. І мне цікава, можа быць, у тэорыі гіпатэтычна нейкія староначкі, як кажуць, можа, і не засталіся, можа, іх сваякі захочуць выдаць. Можна, як мінімум, у СМІ нават у пачатку 90-х гадоў з'яўляліся перыядычна то нейкія інтэрв'ю, то нейкія згадкі. Я час ад часу, вандруючы ў сеціве, я знаходжу нешта, любы, мне здаецца, аўтар, які захоплены сваю тэму, ён кніжка выйшла, пачынае думаць, а што б яшчэ дадаць, а што яшчэ не хапіла, што не паспела. І я ўжо пачынаю адкладаць сябе для другога выдання. Натуральна, можа быць, там праз 20 гадоў, да? Там праз 10, праз 20, але што можна дадаць? І сустракаюцца час ад часу нейкія інтэрв'ю, якія, ну, нейкія факты, нейкія дробненькія штрыхі. І ёсць, ну, сярод той же беларускай номенклатуры можна даследаваць іншых людзей. Я не кажу, што яны ўсе кажуць, мы не кажам, яны зараз добрыя хлопцы ці дрэнныя хлопцы, да? Але нават на нейкім рэгіянальным узроўні, напрыклад, браць, не ведаю, Гродзенскага Кляцкова, Брэсцкага Сакалова і разбірацца, што яны рабілі, што яны, не ведаю, яны развалі эканоміку, напрыклад, яны разбуралі цэнтр горада. І, ну, то бок там ёсць і на ўзроўні мікрагісторыі, і на ўзроўні макрагісторыі, ёсць чым займацца, ёсць цікавыя сюжэты. Тут галоўнае, кажуць, заўжды жаданне, час, грошы, такія базавыя рэчы, з якімі заўжды праблема ў нашы часы. Так, а от што было найбольш складаным пры напісанні кнігі? Складана, конечно, было знайсці час, таму што я памятаю, што нават калі я пісаў сваю дысертацыю пра адукацыю, я паехаў у Маскву працаваць у архівы, і атрымаецца, што я паралельна замаўляў для дысертацыі і для Слюнкова. Кніжкі для дысертацыі і для Слюнкова. Ну, фактычна, ну, як сеанс адначасовай гульні, ты гуляеш на некалькіх дошках. І ёсць нейкая абавязковая праграма, ёсць праграмы дадатковыя для душы. І вось праблема спалучыць гэтай рэчы. Ну, знайсці час, таму што сапраўды ёсць, ну, гэта кніга стваралася абсалютна на такім поўным суцэльным энтузіязме. І праблема таксама, знайсці нейкія звесткі, бо я прыводзіў прыклад з Міхасёвым, калі людзі проста адмаўляюцца, і такіх прыкладаў, які, ну, хтосьці памёр, хтосьці маўчыць, хтосьці не хоча, не хапае проста, не хапае з гэтымі напаўзакрытымі архівамі, калі ты па крупінках бярэш. І, ну, асабіста ў мяне, напрыклад, была праблема своечасова спыніцца. І тут я, дарэчы, хочу сказаць дзякуй сваёй жонцы, якая мяне хадзіла і нагадвала: сканчвай кнігу. І таму што калі б не яна, я, напэўна, я б яшчэ гадоў 5 вось так дашліфоўваў, таму што хочацца ж ідэальнага варыянта, хочацца, каб все было і звышчытэбельна, і звышдакладна. І я разумею, што ў нейкі момант проста трэба спыніцца, ідэальных кніг не існуе. Я думаю, што нейкія недахопы, спадзяюся, дробныя знойдуцца, але проста прасцей калі-небудзь зрабіць іншае выданне, чым ну, я заўжды буйтаю, правільна казаць, Іваноў ці Іванаў, пра гэтага мастака, які з'яўленне Хрыста народу. Але калі чалавек малюе 30 гадоў адзін твор, ну, гэта не самы лепшы варыянт. Мне здаецца, ўсё ж такі трэба паставіць кропку і ісці далей. Таму дзякуй табе за кнігу, дзякуй за гэту размову. Спадзяюся, што разуменне наша позняга савецкага перыяду, асабліва 80-х гадоў, у гісторыі Беларусі стала больш глыбокім і больш жывым пасля нашай размовы. Набывайце кнігу, яна сапраўды гэтага варта.
Дзякуй. Дзякуй всім за ўвагу. Тэма, конечно, вельмі складаная, 80-е гады ў беларускай гісторыі. Будзем да яе звяртацца. Калі маеце нейкія думкі, то каментуйце, ставце лайкі і да сустрэчы.